пакуль эканамічна адносіны Гомельскай вобласці і Латвійскай рэспублікі нельга назваць вельмі ўжо актыўнымі. Па выніках 7 месяцаў гэтага года ўзаемны тавараабарот не дасягнуў і 13 мільёнаў долараў, прычым гэта нават менш, чым было годам раней. Зразумела, што такая сітуацыя не задавальняе ні адзін з бакоў. Мінеральныя ўдабрэнні, дрот з жалеза і сталі, шкло, соль і этылавы спірт – гэта, бадай, асноўныя экспартныя пастаўкі прадпрыемцаў Гомельскай вобласці ў Латвію. Патокі ў адваротным накірунку – ферасплавы, лекі, марожаныя і марожаныя курыныя тушкі. Апрача таго, пэўныя стасункі існуюць у будаўнічай сферы, а таксама ў такіх галінах, як турызм, культура і ахова здароўя. Праўда, па большасці пазіцый дынаміка ў гэтым годзе адмоўная. Актывізацыі супрацоўніцтва павінна паспрыяць больш актыўная дзейнасць гандлёва-прамысловых палат. Спектр самый широкий, начиная там, скажем, древесины, кончая другими продукциями, здесь, которые производятся. Так что будем говорить насчет вот всех этих вопросов. Акцыянернае таварыства «Спартак» – адзін з буйнейшых беларускіх вытворцаў кандытарскай прадукцыі. Толькі ў мінулым годзе тут вырабілі разнастайных ласункаў больш як на 1 трыльён рублёў. У Латвію сваю прадукцыю прадпрыемства рэалізуе таксама, але ў спіс асноўных партнёраў гэтая краіна пакуль не ўваходзіць. Не тое, каб гомельскія вырабы былі горшыя за замежныя аналагі, але канкурэнцыя вельмі вялікая. Паслоў Латвійскай рэспублікі дэманструюць лініі, якія заявіліся ў акцыянерным прадпрыемстве ў выніку мадэрнізацыі. Вафельныя вырабы, шакаладныя плиткі, цукеркі. Апошнюю пятигодку прадпрыемства істотна змяніла асартымент і пачынае асваенне новых рынкаў. Прычым для кожнай краіны тут распрацавана свая стратэгія, што ў выніку павінна павялічыць тавараабарот Гомельскай вобласці ўвогуле, так і акцыянернага таварыства ў прыватнасці. Сложнасць на сегодняшний день состоит в том, что как бы там ни было, продукции представлено много на рынке, мы это понимаем. И наша задача доказать, и мы это доказываем своим именно умением, показать качественную продукцию. Поэтому мы сейчас говорим о том, что мы производим качественную продукцию. И это наш, можно сказать, такой флагман, из чего мы можем конкурировать с другими производителями. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».